Лютая сумесь Uncharted і Hitman. Гульня пра маладога Бонда, які толькі ўступае ў Ми-6. І ўжо з першых хвілін трэйлера зразумела, што гэта ўсё выглядае вельмі па-бондаўскі. Спачатку ён мусіў проста сядзець у машыне і чакаць, але ж камон, гэта ж Бонд. Ён бачыць падазронага тыпа, лезе ў асабняк праз акно, і тут пачынаецца сапраўдная вакханалія. Пагоня па горнай дарозе, бойка на аэрадроме, страляніна ў самалёце, які ўзлетае, і нават вольнае падзенне з дракай у небе. І гэта, курка, толькі першыя хвіліны гульні. А самае галоўнае, ты сам будзеш вырашаць, якім будзе твой Бонд. Ці нябачны стэлс-агент, ці ўзрыўны герой баевікоў, які рве ўсіх. Таму 007 First Light магчыма падорыць нам сумесь экшена і стэлса. Але чакаць падарунка да 27 сакавіка 26 года. А ты абавязкова падпішысь, калі было цікава. Па-па!